пастушки на полі со страху помлели, як на цуди повночі глядели. Тады ангел им з'явився, сказав: Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Тады ангел им з'явився, сказав: Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Найсвятейша Дева стала маткой Бога. Ён откупить людскость з моці духа злого. Устаєнці народила і на сенці положила. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні Костел вспоминає святого Яна Боска, святара. За заступництвом патрона сьогоднішнього дня представимо Пану Богу наші просьби, наші інтенції. А падчас гэтай імшы канцелябраванай адзін са святароў моліцца за ахвярадаўцаў, каб Пан Бог вынаградзіў іх ахвярныя сэрцы, адарыў сваім благаславенствам, а Маці Божая хай мае іх у сваёй апецы матчынай. Другі святар моліцца за памерлага Петра Гайдукевіча у 4-ту гадавіну па смерці і будзе маліцца аб вечны супакой у валарастве небесным, аб міласэрнасць Божию і жыццё сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Божа, Ты паклікаў святога Яна Боска, каб ён быў для моладзі айцом і настаўнікам. Просім Цябе, запалі нас такой любоўю, якая гарэла ў яго сэрцы, каб мы дбалі пра збаўленне бліжніх і верна Табе служылі, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Amen.
Читання послання до Габреїв. Брати, узгадайте минулые дні, коли ви, будучи просвітленими, витримали тяжкості покутов змагання. То вас виставляли як видовища на зневаги і утиск, то ви становилися супольниками тих, з ким так обходилися. Бо ви сопереживали з тими, хто у кайданах, і з радостю усприймали рабование вашей маемости, ведаючи, что есть у вас лепшая маемость и трывалая. Дык не покидайте отваги вашей, якая мае великую узнагароду. А терпливость потребна вам, каб, виконуючи волю Божию, ви атрымали обяцанае. Тому що яще криху і з'явиться той, хто повинен прийти, і не спознится. А мой справедливый буде жить, дякуючи віри, і коли отступится, не уподобає його душа моя. Але ми не належим до тих, хто отступається до згуби, але до тих, хто вірить, каб атрымаць життя. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Збавление справедливых походить от Пана. Збавлення справедливих походить от Пана. Сподівайся на Пана і чини добро. Живи на землі, заховай вірність, радуйся у Пану, і Он сповнить жадані твоєго серця. Збавлення справедливих походить от Пана. Даручи Пану шлях свой, сподівайся на Його, і Он сам буде дійничать. І Он виведе, як світло, твою справедливость, і правду твою, як повдень. Збавлення справедливих походить от Пана. Пан умацовує кроки такого чоловіка, і Он прихильний до його шляху. І коли буде падать, йом не упаде, бо Пан тримає його за руку. Збавлення справедливих походить от Пана. Збавлення справедливих походить от Пана, і Он твердиня їхняя у часу тиску. Он їм допоможе і уратує, і Он визволить їх від грешників і збавить, бо яни на Його сподяються. Збавлення справедливих походить от Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказал народу: «Володарство Божие ніби чоловік, хто кидає зерня у землю, і спить, і устає ночью і днем, а як зерня узиходить і расте, його не ведає. Бо земля приносить плон сама по собі. Спочатку зеленину, потім колос, потім повне зерня у колосе. Коли ж поспее плод, одразу посылая серп, тому что настало жниво. І казав: з чим порівнаєм володарство Божие? Чи в якої приповісті виявим його? Яно, як гречичне зерня, коли його сіють у землю, яно найменшає з усього насіння на землі. Коли ж посіяно узиходить і становиться большим за усілякою зеленину, і пускає великое галлё, так что под тенем ягоным могут ховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедовал им слово, кольки яны могли слухать, и без приповести не казал им, а своим вучням сам насам тлумачил усё. Гэта слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Umilowane w Chrystusie Panu, braty i siostry, Jezus obwieszczaje dobrą nowinę. За наставником, який промовляв, у якого промові була моц, гэта притягувала до себе слухачоў. Натоўпы людзей ішлі за Езусам, каб паслухаць ягонай мовы. У ягонай навуцы была надзея, была любоў, была міласэрнасць. Але найбольш падабалася Езусу навука аб валадарстве Божым. Гэта была улюбёная ягоная навука. Мы таксама прыходзім сёння ў святыню, каб слухаць Божае Слово. І як слухачы за часоў Езуса, мы таксама прыступаем да ягоных ног, сядаем, каб уважліва напоўніць наша сэрца гэтай Божай надзеяй. Як сёння спевали ў псальме: «Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана». Што такое валадарства Божае? Гэта менавіта і ёсць збаўленне справядлівых. Гэта панаванне Бога у свеце і панаванне Бога ў нашых сэрцах. А таксама гэта абяцанне збаўлення жыцця вечнага разам з нашым Айцом Нябесным, які для гэтага даў жыццё свету і найлепшаму стварэнню, якое ён учыніў чалавеку, каб ён жыў у любові Божай. Гэта была мэта нашага Створцу. І ён кожнаму з нас уліў зерне добра, якое ёсць у кожным з нас. Але у гэтым грэшным жыцці гэтае добро, якое ёсць у нас, яно патрабуе часу, каб выдала гэты плён, каб указала усю сутнасць і ўсю дабрыню, якое ёсць у чалавеку. З чым параўнаць валадарства Божае, пытаецца Езус. Валадарства Божае падобнае да зерня гарчыцы, якое лічылася найменшым зернем у свеце. Маленькае, але засеянае ў зямлю. Любое зерне, чы ў ночы, чы ў дзень, яно само расце, і фермер, гаспадар зямлі не ведае, як гэта адбываецца. Але мінае час. Найперш выходзіць зеляніна, потым колас, і потым поўнае зерне ў коласе.
Так і з чалавекам, з гэтым Божым валадарствам у нашых сэрцах, з гэтай дабрынёй, якой ёсць у нас. Давайте запытаем самых сябе, ці заўважаю я добро ў сваім сэрцы. Чи маё жыццё мае добрую глебу, бо толькі добрая зямля, добрая глеба можа выдаць добры плод. Што адчуваю? Што мне лягчэй убачыць у сваіх блізкіх? Штосьці добрае ці благое? Што я віджу у тых, хто побач мяне? Што я бачу ў сваіх родных, у сваёй сям'і, у месцы працы? Умілваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, Пан Бог полюбіў тое, што маленькае. Пан Бог полюбіў тое, што ціхае, пакорнае. І Он сам маленькі, як гэтае маленькае зерне гарчыцы. Маленькі, бо стаўся маленькім, прыйшоўшы на свет, стаўся чалавекам, патрабаваў нашых людскіх рук, нашага сэрца, нашага цяпла. Стаў маленькім, каб нас, малых, маленькіх, таксама падняць з нашых слабасцяў, з нашага цярпення, з нашай немоцы, з нашых упадкаў. З гэтых маленькіх рэчаў чыніцца вялікае дабро, вялікія справы, вялікія рэчы. Простыя звычайныя рэчы, якія мы штодзённа можам спатыкаць і самыя дарыць іншым. Цяпло, працягнутая далонь. Гэтыя звычайныя словы «дзякуй», «прабач», «прашу». Гэтыя рэчы ствараюць цуды, ствараюць моцныя сяброўства, ствараюць каханне, любоў, міласэрнасць. Просім жа сёння Езуса Хрыстуса, які стаўся маленькім, каб нас узвысіць, каб нам нанова адарыць новым жыццём, жыццём дзяцей Божых, каб мы атрымалі гэтае збаўленне, якое абяцае нам Пан Бог. Дастаткова толькі адчыніць наша сэрцы, заўважаць тое дабро, якім дараць нас і якім мы можам адараць, адорваць іншых. Амен. Пра заступніцтва святога Яна Боско, святара, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб усіх людзей атуляў сваім матчыным клопатам. Цябе просім. Молімся за законнікаў і законніц, каб неслі свету дар малітвы і сваім жыццём сведчылі аб вечных каштоўнасцях. Цябе просім. Молімся за моладзь усяго свету, каб па прыкладу святых і благаслаўлёных яна вучылася верна служыць Богу. Цябе просім. Молімся за каталіцкіх выхавацеляў, каб яны, як святы Ян Боско, словам і сведчаннем жыцця давалі прыклад умілавання праўды, дабра і прыгажосці. Цябе просім. Молімся за ахвярадаўцаў нашай парафіі, каб Бог іх стакротна адарыў сваім благаславенствам і сваёй Божай любоўю. Цябе просім. Молімся за Пятра Гайдукевіча у 4-ю гадавіну па смерці, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, мог увайсці ў валадарства нябеснае. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб праз вернасць свайму пакліканню мы сведчылі святасці касцёла. Цябе просім. Божа, прымі нашыя малітвы і ўчыні, каб праз заступніцтва святога Яна Боско мы шчырым сэрцам Табе служылі
і атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця праз Хрыста Пана нашага. Амин. Придите, да збавцы, верные со спевом, придите, да ясляў яго Бэтлеем. Цар нарадзіўся, цар усіх стварэнняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спявайте, сусвет няхай чуе хваленне Христу. Слава Хосанна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ласкавы Божа, прымі дары, якія мы прынеслі на Твой алтар у дзень успаміну святога Яна Боско. Праз гэтую святую ахвяру адпусці нам грахі і вядзі нас да нябеснай славы праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серцы зносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Яну Боско, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, який іде у ім'я Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Успамінаючы смерць і змёртвапаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пар касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, пра Петра, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Янам Боско і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
людей уратовать. Той, хто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Не марудьте, а приходьте привітать цара царов. Славу неба ён покинул, на землю до нас пришел. Тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Молимся. Усемогутный Боже, у день святого Яна Боско Ты узмацнил нас на святой гостине, обнови и умацуй наши духовные силы, каб мы заховали непорушным дар веры и шли шляхом збавления праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Народился Иисус Христос в ясельках малых. Хвала Богу на высшей